Валерий Алексеевич, ну давайте послушаем. Калісьці ў 19 стагоддзі музыка гэтага чалавека раскалола музычны свет Еўропы на два лагера. Яму належыць стварэнне вобразу дырыжыруючага саліста-скрыпача. Гаварылі, што яго слухачы больш ап'яняны яго музыкай, чым напоямі, якія яны выкарыстоўвалі. Гэты музыкант сабраў свой аркестр і атрымаў званне «Кароль вальсаў». Але ж назваць яго каралём поля будзе не менш абгрунтавана. Іаган Штраус, полька на ахоце.
назваць галоўным жаночым вобразам беларускага этнасу. Шанаванне яе ўзыходзіць да сівой даўніны. Святло яе праведнага жыцця прылілося і на вялікі старажытны беларускі горад, у якім быў збудаваны сімвал духоўнасці і адзінства беларусаў – сабор Святой Сафіі. Шмат разоў горад праходзіў праз нашу зямлю, пакідаючы пасля сябе знішчэнне, боль і разводку. І заўсёды людзі звярталіся да святой з надзеяй на яе малітвеннае заступніцтва да Бога. Геннадзь Ермачэнкаў, сабор Святой Сафіі, у вянок Ефрасіні Полацкай.
называюць арганічным сінтэзам каўказскага танца і амерыканскага саксафона. Неўзабаве пасля заканчэння Другой сусветнай вайны ён стаў сапраўдным хітом музычных аматараў з ЗША. Яго называлі творам вядомым усім эстрадным аркестрам. Тое, што гэты твор быў напісаны савецкім кампазітарам, не перашкодзіла яму атрымаць званне музычнага бестселлера тройчы па версіі паважанага амерыканскага часопіса «Білборд». Арам Хачатурян, танец з саблямі. Шматлікія тысячагоддзі гэту краіну ведалі як Іберыю. Гістарычна склалася, што яе жыхарам уласціва незвычайная эмацыянальнасць і тэмперамент. Назвы танцаў гэтай дзіўнай краіны цяпер у кожнага на вуснах і гучаць як музыка. Пасадобль, фламенка, балеро. Гэта рытмы кастаньет, паўднёвы тэмперамент, гукі гітары, выразныя рухі танцораў. Яўген Дзярбенка, іспанскі танец.
Гэта адзін з самых вядомых амерыканскіх эстрадных выканаўцаў, які запісаў 18 залатых і 3 плацінавых альбома. Яго вылучала вельмі вольная манера выканання і багаты тэмбр голасу. Шматлікія яго кампазіцыі прысвечаны глыбокім шчырым чалавечым пачуццям. Ён Энді Уильямс. Feelings. Існуе асаблівае мастацтва, якое даступна толькі вузкаму кругу таленавітых кампазітараў. Гэта музычны гумар. Майстрамі музычнага жарту выкарыстоўваюцца парой зусім нечаканыя прыёмы і зусім не падыходзячы на першы погляд прадметы. Напрыклад, друкарская машынка. Лерой Андерсон. Соло для друкарскай машынкі з аркестрам. Салістка Кацярына Лапко. Ля, пожалуйста.
з'явіцца вельмі цікавы самабытны музычны інструмент. Ён мае шмат назваў: ражок, дудачка, жаланкі, кій. А на Беларусі ён атрымаў назву жалейка. І зараз мы вас запрашаем на вясковае свята, дзе можна пачуць ігру самабытных сялянскіх музыкаў. Вячаслав Кузнецоў, жалейка.
2017 год обвешчаны в нашей краіне годам малой радзімы. І мы працягваем нашу праграму песні, якая была выканана легендарным гуртам песняры упершыню 37 гадоў назад. Але настолькі вялікае магнетычнае абаянне геніальнага тэксту і музыкі, што выканаўцы ўсіх узростаў мараць дакрануцца да гэтага культавага твору. Музыка Ігора Лученка, словы Алеся Стадара. Жураўлі на Палесе ляцяць. Салістка Рачыцкая Анастасія. І яшчэ адзін несталеючы музычны хіт упрыгожвае сённяшнюю праграму. Арыгіналу гэтага твора амаль паўстагоддзя. Вядома, для музыкі гэта зусім трохі, бо сапраўдныя каштоўнасці не маюць узросту. Спадзяемся, ваш настой стае лепш, а фарбы жыцця ярчэй. З рэпертуару гурта Шокін Блю «Венус».
І наприкінці нашої зустрічі дозвольте подякувати вам за увагу і пожелати вам завсюди доброго настрою. До нових зустріч!